Хай спознає світ нарешті Пана і Його дороги, примуть хай Твоє збавлення, люди всі і всі народи, уславляють хай народи Тебе славять, Боже, уславляють хай народи Тебе славять, Боже, хай же радость запанує на землі з-поміж народом, праведность нехай вирує целым светом з Божої згоди. Уславляють хай народи Тебе славять, Боже, уславляють хай народи Тебе славять, Боже. Плен землі вже нам отданий, Бог послав благословлення, Пану хай несеться слава, на світ целый навек вечный. Уславляють хай народи Тебе славять, Боже, уславляють хай народи Тебе славять, Боже. Наши планы и надеи были моцными не раз, только Божья милосердность приведе до меты нас. Езу б'ябе веру, змалку дён моих, Езу Тебе веру, хоть свет кпит с таких, я Твоя уласность, збав мяне прошу, и у опецы чулай мою душу. В тяжких життя хвилинах не упадаю розпачти, вера в Божу милосердность Тебе выведе с журбы. Езу Тебе веру, змалку дён моих, Везу Тебе веру, хоть свет кпит с таких, я Твоя уласность, збав мяне прошу, и у опецы чулай мою душу. В
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пане, успомни про заповед свой, и николи не забывай про житье убогих Твоих. Устань, Пане, оборони справу свою, і вислухай просьби тих, хто шукає Тебе. Гэтымі словамі антифону на ўваход распачынаем нашу супольную молитву, 19-ю звычайную неділю. Собраліся мы тут, як одна сям'я дзяцей Божых, падзякаваць Пану Богу за ўсе гэтыя дары, ласкі, якія мы атрымалі ў гэтым тыдні, а таксама перапрасіць за нашы грахі, каб годна скласці на свяцейшую ахвяру. А як на свяцейшую ахвяру справу інтэнцыі памерлага Валерія Мацкевіча, 6-ту гадавіну смерці, выпрашаючы, каб міласэрны Бог прыняў бы да свайго валадарства ў небе. Спавядаюся Богу всемогутному. И вам, браты и сестры, грішив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, Святую Панну Марію, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. нехай змілиться над нами Бог усемогутний, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворучайца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемогутный, вечный Боже, навученный Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебя Отцом нашим. Узмацни в наших сердцах Дух Твоего сыновства, как мы могли отрымать обетованную спадщину, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарит в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання першої книги Валадарства. У тыя дні, калі Ілья прыйшоў да Божай гары Гарэб,
Ён увайшоў у печору і скіраваў пан да яго словы, кажучы: «Выйдзі і стань на гары перед абліччам пана, і вось пройдзе пан, і будзе перад ім вецер, вялікі і моцны, які разрывае горы і крушыць скалы, але не ў ветры пан. А пасля ветру будзе землетрус, але не ў землетрусе пан. Пасля землетрусу будзе агонь, але не ў агні пан. Пасля ж агню шум ціхага ветру». Пачуўшы гэта, Ілья прыкрыў твар свой плашчом, выйшаў з печоры і стаў пры ўходзе да яе. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Послухаю, что говорит Пан Бог, и Он спокой обвещает народу и святым Своим. За правду Его збавление близкое для тех, кто боится Его. И слава Божия будет жить на нашей земле. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Милосердность и верность устранутся разом. Справедливость и спокой поцелуются. Верность вырастет земли, а справедливость будет позирать с небеса. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Пан одарит нас счастьем, а земля наша даст свой плен. Справедливость пойдет перед им, и поставить на шлях кроки свои. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Браты, я кажу правду у Христе, не лгу, и подтверждая сомнение мое у Духу Святым, что смуток мой великий и неспынно покутує сердце мое. Бо я хотел бы сам быть отлученным от Христа, замест братов моих, родных мне поводле тела, израильтянов, яким належить усыновление, и хвала, и заповеты, и установление законов, и Божие служение, и обетание. Да их належить айцы, из их поводле тела Христос, Бог над усими, благословленный навеки. Амен. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сподяюся на Пана,
Пан з вами. и с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. Калі натоўп быў накормлены, Езус адразу загадаў вучням сваім сесці ў човен і пераплысці на другі бок перад ім, пакуль ён адпусціць народ. Адпусціўшы народ, ён падняўся на гару памаліцца ў самоце. Калі настаў вечар, заставаўся там адзін. Тым часам човен ужо адплыў шмат стадыяў ад берага, і кідалі яго хвалі, бо вецер быў супраціўны. У 4-ю шварту ночы Езус пайшоў да іх, ідучы па моры. А вучні, убачыўшы, як ён ідзе па моры, спалохаліся і казалі: гэта прывід. І ад страху закрычалі. Але Езус адразу загаварыў з імі і сказаў: будзьце адважнымі, гэта я, не бойцеся. Пётр сказаў яму адказ: Пане, калі гэта ты, загадай мне ісці да цябе па вадзе. І ён расказаў: ідзі. Выйшаўшы з чоўна, Пётр пачаў ісці па вадзе і падышоў да Езуса. Але, убачыўшы моцны вецер, спалохаўся і пачаў тануць. Закрычаў: Пане, ратуй мяне. Езус адразу ж працягнуў руку, схапіў яго і сказаў яму: малаверны, чаму засумняваўся ты? Калі ўвайшлі яны ў човен, вецер сціх. А те, хто быў у човні, пакланіліся яму і сказалі: ты сапраўды Сын Божы. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Умілаваныя ў Христе, дарагія браты і сёстры, Божае Слово – гэта дар, які дапамагае нам адкрыць для сябе Божую дабрыню, Божую справядлівасць, Божую любоў. І сённяшняе чытанне, асабліва гісторыя пра Іллю на гары Харэб з першага чытання, евангельскае апавяданне пра тое, як Езус ішоў па вадзе, нагадваюць нам. Нагадваюць нам, як Бог заўсёды набліжаецца да кожнага чалавека. Гэта не заўсёды адбываецца адчувальна ці так, як мы часам хочам, хоць нам не варта выпускаць з-пад увагі звычайныя штодзённыя спосабы, такімі, якімі Бог прыходзіць да нас. Для кожнага з нас, дарагі браці і сястра, гэта досвед можа быць зусім розным. Аднак важна памятаць, што Бог можа аб'яўляць сябе інакш, чым мы гэтага хочам. Пра гэта нам нагадвае слова прарока Ісаі: бо думкі мае не вашыя думкі, а шляхі мае не вашыя шляхі, кажа Пан. Бо як неба вышэй за зямлю, так і шляхі мае вышэй за шляхі вашыя, а думкі мае вышэй за думкі вашыя. Паколькі Бог адрозніваецца ад нашых уяўленняў пра яго шляхі, якімі ён дасягае кожнага нашага чалавечага сэрца, таксама могуць быць і іншымі. Пророк Ілля чакаў, што Бог з'явіцца ў моцы. Як мы ведаем, таксама Бога чакалі як караля з войскам анёлаў і ў тыя часы, калі нарадзіўся Езус Христус. І ён спадзяваўся, што на відовішнае аб'яўленне, магчыма, у агні, у магутным ветры ці землятрусе, як мы пачулі ў першым чытанні. Але Бог выбраў іншы шлях, прыйшоўшы ў подыху лагоднага ветрыку. І гэты ўрывак нагадвае нам пра тыя моманты часам і ў нашым жыцці, калі мы ставім пад сумнеў Божую моц у сваім жыцці, што Бог нам не дапамагае. Асабліва, калі падчас хваробы, можа падчас страты працы, калі мы не бачым плёну нашых малітваў. Не раз можна пачуць, калі людзі гавораць: я малюся, але Бог мяне не слухае. Бог не дае мне тое, о чым яго прашу. Але ў такія хвіліны ўзнікае спакуса нават такого сумнявацца, ці можа Бог дзейнічае дзеля нас проста таму, што ён не праяўляе сваю моц так, як мы чакаем. Але Бог той час накіроўвае нас праз другіх людзей у тым кірунку, якім ён бачыць для нас у будучыні. І сённяшняе слово
дададзена менавіта для такіх сітуацый. Яно нагадвае, што ён бліжэй да кожнага з нас, чым мы думаем, але часта прамаўляе да нас у цішыні. Ён прыходзіць незаўважна праз іншага чалавека, у цішыні, калі мы разважаем Святое Пісанне, праз сакраманты касцёла, нават сённяшнім сакрамантам, якім мы ўдзельнічаем, сакраманце Еўхарыстыі. Адна з найвялікшых пагроз і небяспек у нашым духоўным жыцці палягае ў тым, што сярод шуму гэтага свету мы перастаем чуць гэты голас Бога. Мы чуем усё, што дзень вакол нас, але голас Бога ў сваім сэрцы мы часам заглушылі і не хочам пачуць. І сённяшняе Евангелие таксама дае нам слова падтрымкі для самых цяжкіх момантаў нашага жыцця. Езус дае нам зразумець, што ён ніколі не абяцаў жыцця без буры, але абяцаў быць з намі ў кожны момант. У Евангелии паводле святога Яна мы чытаем такія словы: «Калі мяне пераследавалі, то і вас будуць пераследаваць. Калі мае словы захоўвалі, то і вашы будуць захоўваць». Езус паслаў сваіх вучняў на возера. І гэта бура, якая апісана у фрагменце Евангелия, з якой стыкнуліся вучні, не была пакараннем. Яна была часткай іх шляху. Падобна адбываецца і ў нашым жыцці, калі мы сутыкаемся з жыццёвымі такімі нашымі бурамі. Аднак нам не варта ўспрымаць кожную буру як Божае пакаранне. Яны з'яўляюцца часткай нашага шляху і нашага паклікання да навяртання. Не кожная няўдача сведчыць пра тое, што Бог пакінуў мяне. Не кожны момант, дарагія браты і сёстры, узрушэнне азначае адсутнасць Бога. Сучасны вучань Езуса таксама сутыкаецца з сустрэчным ветрам і высокімі хвалямі. Аднак важна памятаць, што сярод гэтых цяжкасцей чалавек ніколі не застаецца адзін і не асуджаны на тое, каб вызначацца толькі сваімі слабасцямі і нават няўдачамі. З ім заўсёды Бог. Толькі чалавек часам не хоча ўчуць гэты голас, бо вакол іграе музыка, вакол людзі гавораць, вакол тэлевізар працуе. Самы прыгожы сказ, які мы сёння Езус прапануе нам сёння, гэта «Адважцеся, гэта я, не бойцеся». Гэтыя словы ляжаць у аснове гэтага Евангелия. Фраза гэта «я», якую сёння Езус гаворыць, адсылае да Божага імя, аб'яўленага Майсею ў Старым Завеце. І паказвае боскую тоеснасць Езуса. Яго імя нагадвае нам, што Бог неаднаразова вёў чалавецтва праз цяжкасці. Той, хто вёў Майсея і Ілью, цяпер і з намі хоча ісці разам праз гэта жыццё. Гэта найвялікшая добрая навіна і Божае абяцанне, Божая ласка. Ёсць яшчэ адна ісціна сённяшняю, як мы пачулі ў фрагменце Евангелия, якая можа служыць нам арыенцірам. Пётр пачаў тануць, як мы пачулі. Не таму, што выйшаў з чоўна, а таму, што перастаў глядзець на Езуса. Евангеліст Мацвей дадае яшчэ адну важную дэталь. Пётр спалохаўся моцнага ветру. І ён засумняваўся. Менавіта тады ён пачаў тануць. Мы бадай рэдка заўважаем, што вучань Езуса сапраўды мог хадзіць па вадзе. І для гэтага евангеліста Мацвей выразна паказвае, што Пётр ішоў па вадзе насустрач Езусу. Ён зрабіў тое, што па-чалавечы немагчыма, пакуль ён трымаў свой позірк, свае вочы на Езусе. Ён мог хадзіць па вадзе, але ён пачаў тануць, бо спалохаўся і засумняваўся, адвёўшы свае вочы, свой позірк ад Езуса. Так сама і з намі. Калі мы адвозім сваё сэрца, сваё жыццё ад Бога, мы таксама часам пачынаем тануць. Мы шукаем тады вінаватых, нават часта наракаем на Пана Бога, бо ён мяне пакінуў. Але трэба астанавіцца і паглядзець на сваё жыццё. Чи часам я не адвёў свае вочы, свой позірк ад Бога, які мяне вядзе, які мяне падтрымлівае. І гэты евангельскі ўрывак служыць яшчэ адным вобразам нашага ўласнага гэтага жыцця. Часам нам даводзіцца ісці наперад
менавіта тады, калі лютуе самая моцная бура. Вера не азначае, што цяжкасці знікнуць. Хутчэй яна азначае усведамленне таго, нават пасярод гэтых цяжкасцей, які мы сустракаем у сваім жыцці, на каго трэба скіраваць свой позірк. І калі здарыцца так, што мы паглядзім у іншы Бог, не будзем забывацца клікаць Езуса, як гэта зрабіў Пётр. Пётр паклікаў яго о дапамозе. Яго малітва была такой кароткай. Ён проста сказаў: «Пане, ратуй мяне». І мы чуем у гэтым фрагменце, што і гэта было дастаткова, калі Езус адразу выцягнуў яго з вады. Памятаем, дарагія браты і сёстры, што Езус не чакаў, пакуль Пётр стане дасканалым. Не чакаў, калі ён стане святым, бо гэта чалавек. І ён спачатку выратаваў яго. Менавіта так дзейнічае і Бог. І менавіта так ён прыходзіць да нас кожны дзень, падчас кожнай малітвы. Няхай сённяшняе Слова Божае стане для нас такой крыніцай сілы, асабліва крыніцай суцяшэння. Амен. Вызнаем цяпер нашу веру, веру адзінага Бога. Да Бога паўнамаўлагоднасці, міласэрнасці узнясём нашыя супольныя малітвы. Молімся, святы касцёл, каб усім народам свету ён паказаў адзінага Бога і збаўцу. Цябе просім. Молімся за папу, біскупаў, святароў, каб яны былі непахісныя ў веры. Цябе просім. Молімся за церпячых і хворых, каб яны шукалі суцяшэння і дапамогу ў Хрысце. Цябе просім. Молімся за людзей слабой веры, каб яны вярнуліся да міласэрнага Хрыста. Цябе просім. Молімся за памерлых, асабліва за Валерія Мацкевіча, 6-ту гадавіну смерці, каб Бог прыняў іх у сваё святло у небе. Цябе просім. Молімся таксама патрэбныя ласка апеку на свяцейшай Марыі Панны для Антона з нагоды 25-годдзя. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб удзел у Эўхарыстыі ўзмоцніў наш давер да Бога. Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашы малітвы, прывядзі ўсіх людзей да адзінага збаўцы Езуса Хрыста, які жыве і владарыць на векі вечныя. Нашыя дары прыймі, о Божа,
что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью, хай душа Тобой живе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью, хай душа Тобой живе. Дай познать нам волю Твою, Пане, поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою в небе разом, Твою величие, могутность вечно обхвалить. Хочем быть с Тобою в небе разом, Твою величие, могутность разом обхвалить. Моліться, брати і сестри, щоб мою вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, прийми ласкаво дари, які ти сам уділив Костьолу, і своєю моцею переміни їх у сакрамент, який дає нам збавлення. Праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами І з Духом Твоїм угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедлива. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святого Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе. Каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святыню Духа Святого, дзеля хвалы Твоей безмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлам мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос воскрос і спаслаў на апостол Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб. І падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления. Дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как у всех нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удосконали его любови разом с папом нашим, Львом XIV, биском нашим Владимиром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надеї на воскрешення і про всіх, хто Твоєї ласці дійшов з этого світу. І дозволим бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили в делу житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, со святими апостолами всіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єзуса Христа. Прос Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от всього злого, дай ласкаво упокой дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи прися збавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближньому знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, как ты войш, але скажи только слово, тебя здоровлена душа моя.
До Тебе мы крочим, Пане, до Тебе мы крочим, Пане, и чекаем злитования, и чекаем злитования. Ты под видом скрытых хлеба, Ты под видом скрытых хлеба, ёсть сапраўдным Богом з неба, ёсть сапраўдным Богом з неба. Дзеля нас Ты уцелавіўся, дзеля нас Ты уцелавіўся, і ў сакраменце з'явіўся, і ў сакраменце з'явіўся. Ты у хлебе пробываешь, Ты у хлебе пробываешь, и с собою нас єднаєш, и с собою нас єднаєш. Милость Бога заяснела, милость Бога заяснела, як змяніў ён хлеб у цела, як змяніў ён хлеб у цела, даў яго нам спажываці, даў яго нам спажываці, каб праз гэта нас збаўляці, каб праз гэта нас збаўляці. Несмяротны, моцны Божа, несмяротны, моцны Божа, хто Цябе спасцігнуць можа, хто з Цябе спасцігнуць можа. Ты да грэшных справядлівы, Ты да грэшных справядлівы, і да добрых міласцівы, і да добрых міласцівы. Иисус, я люблю Тебе, да Тебе имкнуся я. Целый свет Ты для мяне, хай имя Твое прославять всем. Иисус, я люблю Тебе, да Тебе имкнуся я. Целый свет Ты для мяне, хай имя Твое прославять всем. Иисус, я люблю Тебе, да Тебе имкнуся я. Целый свет Ты для мяне, хай имя
Молимся. Боже наш Отче, нехай дело Святой Коммунии даст нам збавление и умацуя нас в светле Твоей правды, праз Христа Пана нашего. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдню літургіі мы адзначаем панядзелак 8 жніўня свята святого Лаўрэнсія, д'якана і мучаніка. Аўторак 11 жніўня ўспамін святой Клары Панны. Пятніца 14 жніўня свята святого Максіміліяна Марыі Кольбы, прэзбітара і мучаніка апекуна Гродзенскай дыяцэзіі. Субота 15 жніўня урачыстасць у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта абавязковая ўрачыстасць, гэта значыць, што ў гэты дзень не можна працаваць, а таксама трэба быць на святой імшы. Святыя імшы ў нашым касцёле ў гэты дзень о гадзіне 8, 10, 18:30 вечарам. На кожнай святой імшы асвячэнне кветак і ўраджаю. У сувязі з урачыстасцю у суботу найбліжэйшую не будзе складковай імшы за памерлых. Бліжэйшая складковая імша адбудзецца 22 жніўня. У панядзелак вечарам святая імша будзе цэлебравацца за памерлага ксяндза Яна Варанецкага у 11 месяц пасля яго смерці. Запрашаю ўсіх сардэчна памаліцца за спачылага пробашча. У суботу 15 дзень месяца, гадзіна міласэрнасці, ад гадзіны 14 выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, у 15 вяночак да Божай міласэрнасці і благаслаўлення. У нядзелю святая імша ў Маствілішках о гадзіне 14. Таксама ў наступную нядзелю да нас прыедзе айцец Віталій Чабатар. Ён будзе прасіць вашай дапамогі ў заканчэнні будовы новага касцёла святога Антонія ў Магілёве. Ахвяры можна будзе скласці пасля святой імшы пры выйсці з касцёла. Да сакраменту сужанства в нашай парафіі рыхтуюцца наступныя асобы. Млыноўскі Максім і Герудзіана. Абодва ашмяны, аб'ява першая. Хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовых душпастараў. Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла, нашай парафіі. Дзякуй за ахвяры, якія прыносіце на плебанію для святароў. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Рэгіна Малышка, 64 гады. Вечны адпачынак дай ёй, пане. Даверым новараспачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай. Тваёй абароне. Аддаёмся, святая Богородица. У нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым. І ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная. О Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Столькі было б аб'яваў, жадаю ўсім добрага адпачынку сёння, таксама плённага тыдня працы. Папросім ксяндза Антона, каб удзяліў нам Божае благословление. Пан з вами. С Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в покое Христа. Дякуємо Пану Богу. О, Пані Божа, дай милость, нехай живе поміж нас, нехай керує народом, допоможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам братнюю милость для всіх, хай існує у білим світі, хай Бог живе. Ангел Панський звістував Панні Марії, і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою.
благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего,